Гэтая пара абрала для сябе цырымонію ў залатой зале. Усё максімальна ўрачыста, з традыцыйным абрадам і цёплымі словамі адзін аднаму. Маладыя імкнуліся распісацца менавіта ў гэты дзень. Вельмі падкупае, дзеляцца сёмае, не сёмае. Шчаслівая дата. Потому что семёрка – это число семьи и любви и верности. Вот. Тогда если число семьи – семья, нужно пятеро детей? Будут. Будут, конечно, не вопрос. Стварыць сям'ю 7 ліпеня вырашылі 49 пар. Прыгожую дату, як аказалася, не ўсе магілёўчане абіралі спецыяльна. Дату 7.07. Выбіралі спецыяльна или это случайнасць? Случайнасць. Даверія. Всё строіцца на даверіі. А числа? Да, числа это не страшно, это так, для красоты числа. Три семерки и все. Калі б 7 припадала на суботу, регистрации было б более, упевнены работники ЗАГСа. По пятницах шлюбов заўсёды до 40, на гэты раз крыху болей. Сапраўднага буму не адбылося, хотя першапачаткова 7.07 меркавалася значна больш церемоний. Когда начинался 2017 год, и мы объявили о предварительной записи на лето, то, конечно же, самой популярной датой было 7 июля 2017 года. Предварительных заявок на эту дату, на этот день, было подано 57. Но в конечном итоге сегодня будет зарегистрировано у нас 49 браков. Чарговая дата, вакол якой ажыятаж – 9.09. Ужо больш за 60 заяў падалі пары Магілёва. Ці спраўдзяцца планы, пакажа час. Галоўнае, каб лічбы не былі адзінай падставай для шлюбу. Алеся Рыбалка, Александр Тарасаў, навіны рэгіёна.